Аўтагарадок бяспекі арганізавалі ў самым цэнтры горада віцебскія праваахоўнікі. У дзень закрыцця славянскага базару яго гасцямі сталі сотні дзяцей і іх бацькоў. Ім прапанавалі пратэсціраваць веданне правілаў дарожнага руху і прайсці сапраўдны рэаліці-квест. Наш карэспандэнт Вольга Шмаргун ацаніла крэатыў арганізатараў. Плошча Перамогі ў Віцебску на цэлы дзень з самага ранку да позняга вечара ператварылася ў інтэрактыўную пляцоўку з агульнай назвай «За бяспеку разам». Дарэчы, пад такім хэштэгам у інтэрнэце можна знайсці фотаздымкі са свята. Дзецям прапанавалі прайсці некалькі этапаў праверкі, каб атрымаць пасведчанне юнага вадзіцеля. Веданне правілаў дарожнага руху, 3D-маляванне дарожных знакаў, фігурнае ваджэнне аўтамабіля. Пасля кожнага выпрабавання удзельнікаў чакалі невялікія прызы. Для детей много конкурсов, которые тоже направлены на соблюдение правил дорожного движения, чтобы с детства они воспитывали в себя законопослушание и порядок, чтобы они были безопасны и, конечно же, живы. Это самая главная цель этого мероприятия. Атракцыён для дарослых – аўтамабіль «Пярэкрут». Тут можна рэальна адчуць, як спрацоўваюць рэмяні бяспекі падчас аварыі і дакладна ўпэўніцца ў жыццёвай неабходнасці іх выкарыстання. Надо пристегиваться, включая задних пассажиров. Однозначно надо пристегиваться. Я чувствую разницу, это нереальные перегрузки просто. Давление, у меня голова как будто вот сейчас разорвется. Это бы мы были пристегнуты, то есть это действительно очень важно. Нязменна цікавыя дзецям зброя і спецадзенне, і нават большасць дарослых не маглі супрацьстаяць жаданню патрымаць у руках аўтамат і прымерыць бронежилет. Мне понравилось больше всего эти оружия. Они классные, красивые. Сапраўднай зоркай свята стаў службовы сабака «Дукат» чыгуначнага аддзела дэпартамента аховы. Ён выконваў базавыя каманды, аднак у дзяцей гэта выклікала непадробнае захапленне. Тут жа на міні-выставе рэтра-аўтамабіляў і спецтэхнікі на ўзоры аўтапрама дазвалялі не толькі паглядзець, а і пасядзець у салоне і пакруціць руль. Дарэчы, нават гэтая «Волга», што сышла з канвеера ў 60-е гады мінулага стагоддзя, і сёння на хаду, хаця і стала даўно музейным экспанатам, як і форма милиционеров разных часов. На мне форма 30-х, 50-х годов, которую носили милиционеры. А мои коллеги представляют тоже формы 10-е, 20-е, революционные года различного периода времени службы. Для самай відовішчнай часткі акцыі «За бяспеку разам» прыйшлося спыніць рух праз галоўную плошчу Віцебска, паказальнае выступленне атрада міліцыі асобага прызначэння і экстрэмальнае ваджэнне аўтамабіляў. Ад такога відовішча і ў саміх праваахоўнікаў захоплівала дух. Па іх задуме свята павінна выпрацаваць у дзяцей навык правільных паводзін на дарозе, а дарослых прымусіць яшчэ раз задумацца пра бяспеку. Вольга Шмаргун, Леонид Табола, Сергей Котаў. Навіны, Віцебск.